завершила принятие голосов, и это означает, что One Republic, коли вы послухали, коли вы погодились с другим местом, что маете супраць, позвонить на удастся праз паўгадзіны на радыёсталіца атрымаецца паслухаць толькі інфармацыю і таксама непасрэдна ў эфіры даслаць свае галасы. Вось гэтае паведамленне, оно абсалютна не здзівіла тых, хто робіць гэта заўжды і кожную пятніцу лічыць гадзіны да пачатку працэсу. Каб весялей вам было, паслухаем Майка і механікаў, і вельмі хутка у нас будзе сустрэча з беларускім гуртом «Паўночная Аврора».